Сёння адзначае 90-годдзе стваральніца ансамбля «Харошкі» Валянціна Гаявая. Наш карэспандэнт Алесь Мойскі сустрэўся з удзельнікамі заслужанага харэаграфічнага калектыву, каб разам павіншаваць народную артыстку Беларусі з юбілеем. Выпускница Ленинградской высшейшей профсоюзной школы Валянціна Гаявая при Белдзяржфілармоніі стварыла ансамбль «Харошкі», назву якому дала вёска на Магілёўшчыне, дзе быў запісаны танец гусарыкі, які зараз ёсць у рэпертуары калектыву. А адзін са старэйшых удзельнікаў «Харошак» Фёдор Балабайка працаваў з Валентиной Ивановной яшчэ да таго. Мы с ней познакомились с 1967 года, когда она с семьей переехала в Могилев и работали в Доме культуры автозавода имени Кирова. Создали там ансамбль «Веснянка», где я какое-то время танцевал. И потом в 1974 году им предложили создать при филармонии коллектив. За паўстагоддзя працы з калектывам Валентина Ивановна стварыла не адзін дзесятак аўтарскіх праграм. Арыгінальныя пастаноўкі беларускіх народных танцаў яна аб'яднала ў тэатралізаваныя харэаграфічныя спектаклі. Будуць яны прысвечаны порам года паводле народнага абрадавага календара беларусаў або лёсе жанчын падчас вайны. Валентина Ивановна была еще ребенком, когда происходила трагедия Великой Отечественной войны. И непосредственно сама застала этот тяжелый период для нашей страны. И, конечно же, готовя данную программу, были вложены как ее впечатления, так и ее знания. Яе харэаграфічныя праграмы называюць фальклорнымі балетамі, а заслужаны ансамбль «Харошкі» тэатрам танца Валентины Гаявой, якая вельмі уважліва ставілася да дэталяў і, напрыклад, пільна назірала за босымі вясковымі жанчынамі, якія бялілі тканіну на снезе, калі ставіла нумар кужалёк, або візуалізавала полацкі сшытак з яго шляхетнымі танцамі і строямі. Валентина Ивановна создала очень много программ, которые раскрывают характер, историю Беларуси. Возьмем Полоцкую тетрадь, Полоцкий сшиток. Здесь показана Беларусь, которая у нас была и которая оставила свои корни, культуры на весь цикл белорусской жизни, белорусского народа. Немагчыма пералічыць усе ўзнагароды Валентины Ивановны, сярод якіх і дзяржаўная прэмія, і медалі ордэн імя Францыска Скарыны, і спецыяльная прэмія прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Але галоўная ўзнагарода для яе застаецца павага ўдзельнікаў калектыву і любоў гледачоў, якая не гасне з кожным годам усё ярчэй у адносінах да ансамбля «Харошкі» і яе заснавальніцы.